Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмярковаем падзею Беларусі за яе межамі. І нарэшце у нашай штотыднёвай праграме, ну амаль штотыднёвай, былі тут невялічкі перапыначак, ну але ж усім трэба невялікі перапынак, каб набрацца сіл, і вось з новымі сіламі да нас вяртаецца наш палітычны аглядальнік, аналітык, гісторык Александр Фрыдман. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, дзве такія актуальныя, ну самыя актуальныя навіны апошняга дня, можна сказаць, гэта вызваленне палітвязняў і візіт кітайскага прэм'ера ў Беларусь. З чаго пачнем? Ну давайте напэўна з палітвязняў. Давайте з палітвязняў. І дарэчы, вось адразу было пытанне, ну было, ёсць пытанне у нас яшчэ, мы не пачалі, а людзі ўжо пачалі пісаць пытанне. Максім пытаецца: як вы лічыце, ці трэба дэмсілам працягваць ціск на рэжым, ці змяняць рыторыку і паглядзець на тое, што будзе далей рабіць Лукашенко? Ну вось на фоне гэтага вызвалення палітвязняў, мне падаецца, пытанне актуальнае. Таму давайте у звязку з гэтым пытаннем і прааналізуем усё, што звязана з гэтым выхадам чарговых групы палітвязняў на волю. Калі ласка. Пытанне сапраўды вельмі цікавае, важнае і адначасова складанае. Справа ж у тым, як мне падаецца, што тое, што Лукашенко прыймае для сябе рашэнне вось такімі невялічкімі групамі, але ўсё ж такі людзей вызваляць, гэта з дэмакратычнымі сіламі, з іх паводзінамі і з іх палітыкай, уласна кажучы, не звязана. Канешне, беларускія ўлады сочаць за тым, як рэагуюць на гэта дэмакратычныя сілы, і з задавальненнем назіраюць тыя спрэчкі, якія зараз, ну гэта хутчэй нават ужо не дыскусія, а сапраўды спрэчкі, якія ёсць, як сябе трэба паводзіць, як трэба рэагаваць, чаго трэба дамагацца. Вось гэта ўсё адбываецца, але мне падаецца, што, уласна кажучы, ад дэмакратычных сілаў, на жаль, у гэтым выпадку амаль нічога не залежыць. І Лукашенко гэта робіць, уласна кажучы, не для таго, каб выклікаць нейкія рэакцыі, сур'ёзныя рэакцыі з боку дэмакратычных сілаў. Ну, канешне, можа гэта і прысутнічае, але не галоўнае гэта для Лукашэнкі. Тут сігнал відавочны, ён перш за ўсё захаду: вось глядзіце, я магу і вызваляць, я тут гаспадар, са мной можна разважаць, вам жа не падабаецца, вы ж заўсёды кажаце, што ў мяне там палітзняволеныя, што трэба вызваляць, ну вось я гатовы вызваляць, вось гэта з майго боку, гэта такія пэўныя жэсты. А цяпер, так бы мовіць, мяч на вашым баку, вы павінны вырашыць, жадаеце, каб гэта працяглася, ну давайте паразмаўляем, ну давайте зробіце мне нешта такое цікавае, што мне спадабаецца, і можа будуць вызваляць не па 20, не па 30 чалавек, а можа будуць і больш вялікія групы. То бок гэты сігнал з боку Лукашэнкі прысутнічае. Гэта першы момант. Другі момант, ён таксама мае, напэўна, пэўнае значэнне для Лукашэнкі прапагандысцкае. Бо калі была першая хваля вызваленняў, ну там гэта прысутнічала ў прапагандзе, канешне, яны пра гэта ўсё гаварылі і пісалі, але зараз гэта выйшла на новы ўзровень, калі яны там даслалі карэспандэнтаў да тых палітвязняў, якіх вызвалілі, там былі нейкія інтэрв'ю, то бок яны ўсё ж такі ўклалі пэўныя рэсурсы, каб зрабіць з гэтага вялікую прапагандысцкую кампанію. З аднаго боку, вось выходзяць людзі, якія атрымалі новы шанец, якія зразумелі, нібыта зразумелі свае памылкі, якія падкрэсліваюць гуманнасць, высакароднасць Лукашэнкі, і ўсе гэтыя вядомыя наратывы, гэта ўсё прысутнічае. То бок, вось глядзіце, мы такія моцныя, што мы можам нават кагосьці ўжо і вызваліць, гэта з аднаго боку, а з другога боку мы вось такія нібыта міласэрдныя, што вось там ёсць хворыя людзі, якія ў цяжкім стане, і вось мы зрабілі такі крок. Ну і трэці момант, ён, напэўна, не галоўны, зноў жа падкрэслю, не галоўны з майго пункта гледжання, але Лукашенко, напэўна, і прынамсі ягоная прапаганда, яны за гэтым назіраюць, як рэагуюць на гэта дэмакратычныя сілы. І тут дэмакратычным сілам сапраўды складана. Канешне, дэмакратычныя сілы зацікаўлены ў тым, каб і далей ішлі гэтыя вызваленні. Кожны чалавек, які выходзіць на волю, гэта ўжо дасягненне, гэта важна, гэта ну,
для гэтай палітыкай павінна рабіцца, каб тыя людзі, якія апынуліся ў жахлівых умовах з прычыны сваіх палітычных перакананняў, каб яны апынуліся на волі. Но праблема ў тым, што беларускія дэмакратычныя сілы тут амаль ні на чога не могуць паўплываць. Ну не яны гэта вырашаюць пытанні санкцыяў, ці ціснуць на Лукашенко ці не ціснуць, гэта не пытанне дэмакратычных сілаў, гэтае пытанне вырашаюць еўрапейскія і амерыканскія палітыкі. І тут трэба сказаць, што як я ўжо шмат разоў падкрэсліваў, на жаль, прыходзіцца гэта падкрэсліваць, пытанне палітвязняў не з'яўляецца прыярытэтам. Тут, канешне, захад уважліва сочыць за Лукашэнкам, але цікавіць яго перш за ўсё, што адбываецца на мяжы, ці жадае Лукашенко больш актыўна удзельнічаць у вайне, куды ён дасылае свае войскі, на якія крокі ён гатовы пайсці супраць Украіны. Вось гэта прыярытэт, вось за гэтым сочыць. Ну а то, што ён кагосьці там вызваліў або не вызваліў, ну так, гэта трапляе у навіны, напэўна, эксперты, канешне, эксперты і людзі, якія прымаюць рашэнні, яны для сябе гэта фіксуюць, але ізноў жа гэта не тое, што карэнным чынам змяняе стаўленне да рэжыма і змяняе прынцыпы гэтай палітыкі. Калі мы паглядзім ізноў жа на санкцыі вводзіліся за пэўныя рэчы і будуць адмяняцца за пэўныя рэчы. Галоўныя свае санкцыі Лукашенко атрымаў, калі выходзіў на міжнародны ўзровень, калі садзіў самалёт з Пратасевічам, калі распачаў міграцыйны крызіс, калі увязаўся на баку Расіі ў вайну супраць Украіны. Вось за гэта былі галоўныя санкцыі. Санкцыі за парушэнне правоў чалавека, за расправу з пратэстамі, яны таксама былі, але ж гэта не тыя санкцыі, і зноў жа не такі ўжо і балючыя санкцыі. Так што, калі нават дэмакратычныя сілы там нешта і прапануюць, дык вырашаць будзе Еўрапзвяз і Злучаныя Штаты, зыходзячы сваіх уласных інтарэсаў. З другога боку, канечне, рэжым гэта падкрэслівае, і ў гэтым сэнсе яны гэта робяць вельмі ўдала і кажуць: вось глядзіце, мы вось гэтых людзей выпусцілі, а ці будзем мы яшчэ ўвогуле кагосьці выпускаць, а мы гэта будзе залежыць ад вашых паводзінаў. І, канешне, для дэмакратычных сілаў гэта вельмі непрыемная сітуацыя. Дарэчы, вось калі мы паглядзім першую хвалю і другую хвалю, вось я тут назіраю такую досыць цікавую акалічнасць. Звычайны ж сцэнарый, ён вядомы. Калі палізняволеныя ў Беларусі выходзяць на волю, яны праз пэўны час Беларусь пакідаюць, што абсалютна лагічна. Вось калі мы паглядзім першую хвалю, ну вось гэта другая хваля, яна толькі адбылася, папраўце мяне, калі я памыляюся, но я не ведаю ніводнага выпадка, калі чалавек, які выйшаў вось зараз на волю бліжэйшым у апошні тыдні, каб ён з'ехаў з Беларусі, каб ён у нейкім сэнсе патрапіў у публічную прастору. Гэтага няма. Ну, мне падаецца, што гэтага няма. Калі я памыляюся, можа памыляюся, но я нічога такога не бачу. І для мяне гэта сведчанне таго, што беларускія спецслужбы праводзяць свайго кшталту спецаперацыю, што вось мы гэтых людзей выпусцілі, калі яны будуць сябе паводзіць патрэбным чынам, там рабіць адпаведны інтэрв'ю альбо не выказвацца, сядзець ціха і гэтак далей, ну ўсё, застануцца на волі, атрымаюць там медычную дапамогу і іншае. Калі нешта пойдзе не так, як патрэбна ўладам, ну у Беларусі ж з гэтым вельмі проста. Любога чалавека ў любы момант можна вярнуць у турму. Так што я бы не перабольшваў значэння гэтага вызвалення, я яго зразумела вітаю, гэта вельмі добры крок, спадзяюся, што іх будзе яшчэ і больш, хаця б вось такіх мікраскапічных вызваленняў па колькасці, але ізноў жа праблема не знята, праблема застаецца, ну і мы ведаем, што Лукашенко пытанне з колькасцю палітвязняў можа вырашыць у любы момант. Ну так, не один раз сказали про тое, что вызвали, умоўно кажучы, там одну колькасць, там 18 чалавек, як было ў мінулым разе, а адначасова там цягам таго ж самага месяца 170 чалавек потрапіла за краты по палітычных артыкулах. Гэта толькі тыя, про каго ведаюць праваабаронцы, про каго паведамілі тут. І гэта, конечно, не адмяняе так как бы радасці ад таго, што людзі выходзяць. З іншага боку мы бачым таксама, што так, як і ў першай партыі, той же самы Рыгор Костусев, так і ў другой
другой партыі, там тая ж самая Луцкіна і яшчэ жанчыны пэўныя, яны выйшлі маючы вялікія тэрміны, але цяжкую форму хваробы. Пераважная большасць гэта тыя, каму заставалася адседзець. Вот зараз тут писали, что ввогуле камусьці тыдзень заставалася до заканчэння тэрміну. И как бы, ну и что это за вызваление? Не, для жыцця чалавека и тыдзень, и дзень важно, каб ён быў на свабодзе, а не ў гэтых жудасных умовах. Але чамусьці размова не ідзе про тых іншых палітвязняў с вялікімі тэрмінамі. Я ўжо нават не кажу про знакавых персонаў, нават не таких, якія там былі асацыююцца з пратэстамі, як там Калеснікова, Бабарыка, Мікола Статкевич, а той же самы Пачобут, які важны для Польшчы, які важны для аднаўлення нейкіх адносінаў з Польшчай, а ён не выходзіць. Вот тут нейкі таксама нейкія гульні рэжыма, ці вот як это ўспрымаць? Да, я б разглядаў гэта як гульні, бо Лукашенко ён відавочна разумее, што палітвязні гэта ягоны рэсурс. Прычым за гэты рэсурс ён можа атрымаць рознае. Ну вось, на жаль, палітыка гэта справа ўвогуле вельмі цынічная, як мы ведаем, і цікавасць да розных палітвязняў яна розная. Ёсць палітвязні, пра якіх амаль ніхто нічога не ведае. Яны незнакамітыя людзі, пра іх ведаюць іх родныя, блізкія, сябры і іншае. Вось гэта іх трагедыя, і гэтыя людзі займаюцца гэтымі людзьмі, апекуюцца гэтымі людзьмі там і іншае. А ёсць, канешне, палітвязні, якія набылі, ну, без перабольшвання сусветную вядомасць. Той же нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, альбо еўрапейскую вядомасць, тая ж Марыя Калеснікова. Спіс можна працягваць. Лукашенко выдатна разумее, што, так бы мовіць, за умоўна кажучы, простых палітвязняў, якіх ніхто не ведае, ну гэта такі рэсурс, за які ён асабліва не атрымае. Гэта звычайна ва ўспрыняцці тых жа праваабаронцаў за мяжой, гэта лічба. Чалавек лічба. Ось назовем гэта так. Такога чалавека ён можа вызваліць, тут няма нічога асабістага, няма нейкай помсты, можна нават вось вызваліць і прымусіць чалавека там выступіць на беларускім тэлебачанні, такім, і нават калі нейкае пачуццё помсты ёсць, яшчэ яго такім чынам задаволіць. Так што ў гэтым сэнсе Лукашенко асабліва нічога не страчвае. У яго да гэтых людзей, якіх першую хвалю выпусцілі, і зараз, ну тут няма нічога асабістага, як мне падаецца. У яго няма такога асаблістага адчування да гэтых пагарды і іншае. Гэта такія далёкія і асабліва нецікавыя яму людзі. Зусім іншая справа гэта тыя, якія вядомыя, якіх вызвалення якіх асабліва патрабуюць, той же узгаданы вами Пачобут, і за якіх можна атрымаць. Вось Лукашенко, калі ён зараз вызваляе, ён паказвае: вось я тут гаспадар, я вось гэтага магу вызваліць, а гэтага я не вызвалю. Прычым, ізноў жа, калі нават паглядзець логіку вызвалення, вось узгаданую з вами, яна ў пэўным сэнсе здзеклівая. Вось кагосьці вызваляюць, таму што палічылі патрэбным. А вот чалавек прыкладна з такога жа кшталту кейс, а можа нават у больш складаных умовах, яго не вызваляюць. Тым самым Лукашенко дэманструе: я тут усё вырашаю, і вось я гатовы, але каб атрымалася тое, што атрымалася, жадаеце атрымаць вынік, жадаеце, каб выйшаў чалавек, напрыклад, там А, Б альбо С, павінна з вашага боку быць адпаведная прапанова. Задаволіць мяне гэтая прапанова, будзе гэты чалавек вызвалены. Прынцыпова Лукашенко дэманструе гатоўнасць дамовіцца і чакае такіх прывабных для сябе прапановаў. Што тычыцца прапановаў, ад каго ён гэтыя прапановы можа атрымаць, ну, уласна кажучы, толькі ад захаду. Бо што яму могуць, уласна кажучы, прапанаваць беларускія дэмакратычныя сілы. Но вось тое, што Павел Латушка раз-пораз узгадвае ў такіх палемічных дыскусіях, калі яго крытыкуюць, ён кажа: ну што нам спыніцца, і што нам больш нічога не рабіць, скончыць нашай дзейнасцю, як вось, прынамсі, калі не памыляюся, Васкрасенскі тут крычаў на днях у эфіры у Азаронка, не ведаю, можа у Азаронка, можа у кагосьці іншага, я там толькі кавалак бачыў, што вось вам трэба распусціцца, каб вас не было, іншае. Ну давайте себе нават уявім, ну адбылося гэта. Беларускія дэмакратычныя сілы, якія знаходзяцца за мяжой, вырашылі для сябе: мы спыняем палітычную актыўнасць. Все,
нас больше няма, мы не займаемся больш палітычнай дзейнасцю. Ну і чым прынцыпова сітуацыя зменіцца, што ў гэты момант захад скажа: ну ўсё, дэмакратычных сілаў больш няма, Лукашенко раптам стаў добрым, мы прызнаем Лукашенко, будзем з ім дамаўляцца. Ну канешне, нічога такога не будзе. Так што ў гэтым сэнсе, якую бы стратэгію не абіралі беларускія дэмакратычныя сілы, яны на паводзіны Лукашэнкі уплываць асабліва не могуць. Іншая справа, што Лукашенко выкарыстоўвае гэтую тэму палітвязняў для таго, каб яшчэ нанесці нейкія удары по дэмакратычным сілам. Усе гэтыя дыскусіі, якія зараз ідуць, дарэчы, дыскусіі, я падтрымліваю дыскусіі патрэбны, но той узровень, на якім яны ідуць, ну гэта выглядае не асабліва прыгожа, але думаю, Лукашенко цалкам задавальняе. Гэта менавіта той дадатковы эфект ад вызвалення, які ён атрымаў. І ўсё ж таки, калі ну не з пустога ж, я так разумею, месца нейкія спадзевы на тое, што нейкія перамовы, размовы, хай там кулуарныя, хай там нейкія падкілімныя з захадам, але пачнуцца. Відаць, ёсць нейкія, ну можа быць, намёкі. То есть вот ці пачуе захад усё ж такі вось гэтыя намёкі з Мінску? А тут пытанне ў тым, што сённяшні Лукашенко можа захаду прапанаваць і што ён можа сапраўды зрабіць. Ну давайте ёсць розныя пытанні, якія захад відавочна цікавяць. Пытанне мяжы. Што можа Лукашенко зрабіць так, каб на мяжы было б спакойна, каб не было міграцыйнага крызісу? Пытанне адкрытае. Лукашенко падкрэслівае, што ён тут гаспадар сітуацыі, але не думаю, што ён тут вырашае ўсё адзін. І тыя ж міграцыйныя крызісы, якія адбываюцца раз-пораз на мяжы, працягваюцца. Ну фактычна гэта адзін крызіс, які працягваецца, там просто розныя фазы. Тое, што Масква там гуляе і ён дзейнічае разам з Масквой, гэта відавочна. Што тычыцца выкарыстання Беларусі, магчымага выкарыстання Беларусі і беларускіх рэсурсаў у вайне супраць Украіны, тут і з расійскай вайны супраць Украіны, тут Лукашенко ізноў падкрэслівае, што ён тут галоўны і іншае. А ці галоўны ён? Ці ён вырашае яшчэ пытанне бяспекі? Ці прынамсі гэта тое, што ён вырашае без Масквы? Не думаю, што ён вырашае гэтыя пытанні без Масквы. А калі ты не вырашаеш пытанні без Масквы, калі за табой стаіць Масква і твае словы нічога не вартыя, бо Масква ў любы момант можа сказаць: не, мы вось так гуляць не будзем. Мало ли, што там Лукашенко сказаў. Не, гэтага не будзе. Ну так навошта з табой весці нейкія перамовы? Што тычыцца беларускай унутранай палітыкі, так, тут мне падаецца, Лукашенко па-ранейшаму гаспадар, каго вызваляць, каго садзіць за краты, што рабіць, гэта вырашае ён. Але ізноў жа, гэта пытанне дэмакратызацыі, лібералізацыі ў Беларусі. Яны для захада прынцыпова цікавы ў будучым. Ну зараз гэта не прыярытэт. Калі ідзе такое абвастрэнне вайны ва ўкраіне, калі такая ідзе зараз гарачая фаза, і гарачая фаза ў Курскай вобласці, і гарачая фаза, безумоўна, на Донбасе, дзе сітуацыя для Украіны складваецца досыць дрэнна, назовем гэта так, у адрозненне ад Курскай вобласці. Калі гэтыя пытанні зараз галоўныя, ну не з'яўляецца прыярытэтам сітуацыя ў Беларусі. Так што асабліва нейкіх дасягненняў перамовах паміж Лукашэнкам і захадам, нават калі б яны ішлі, я не чакаю, бо знешні палітычны кантэкст такі, што там не можа быць паляпшэння. Калі адносіны паміж захадам і Расіяй такія, як яны сёння, Расія патрон Лукашэнкі, ну ці можна ўявіць, што раптам палепшацца адносіны паміж Мінскам і Брусэлем, а адносіны паміж Брусэлем і Масквой застануцца такімі, як яны былі зараз, як яны ёсць зараз. Ну думаю, што гэта з вобласці неверагоднага. Але калі тут нічога не атрымаецца, то ўсё ж таки у іншым накірунку нейкія знешнепалітычныя кантакты ёсць. Вось прыезд высокага прадстаўніка Китая спачатку у Маскву і адразу у Беларусь. Прычым ну нехта звяртае увагу на такі маланкавы візіт на адзін дзень у Маскву, сустрэўся там з Пуціным, сустрэўся з
урадам расійскім і раніцай ужо ў мінску. То есть вот чаго чакаеце, что якая асноўная мэта візіта можа быць кітайскага гэтага прадстаўніка? Ці ёсць тут нейкія дачыненні, там скажем, з курскай аперацыяй, ці вот што? Ну, думаю, что Лецян і ў Беларусі не затрымаецца. Калі ён так і быў бліц-візіт у Маскву, так у Беларусі, напэўна, ўсё будзе яшчэ хутчэй. Ну, прынамсі, гэта будзе вельмі дзіўна, калі ён раптам у Беларусі вырашыць затрымацца. Ну, і зноў жа, гэта фактычна прэм'ер-міністр Китая, чалавек, які адказвае галоўным чынам за эканамічныя пытанні. Таму і тое, што тыя перамовы, якія ішлі ў Маскве, і тыя перамовы, якія зараз ідуць у Мінску, ну там відавочна ідзе дамінацыя эканамічных пытанняў. І тут Лукашенко, канешне, зацікаўлены у тым, у кітайскай экспансіі, каб нейкім чынам, ну, не ўсё было завязана на Маскву. Чым больш Кітаю ў Беларусі, тым гэта лепш для Лукашенко. То гэта сапраўды у сэнсе Лукашенко. Вось, калі на гэта паглядзець такім чынам, вось, звязана з вось гэтым эканамічным чыннікам. Я думаю, што ён эканамічны чыннік, ён фактычна і дамінуе, бо гэта асоба такая тэхнакратскага шкалту, якая адказвае за эканамічныя стасункі, за эканамічныя сувязі, а не за палітыку. Ну і, канешне, калі паглядзець на гэта з кітайскага пункту гледжання, ну гэта паездка для інспекцыі, я б сказаў бы, інспекцыя да васалаў. Ось спачатку да вялікага васала расійскага, ну а потым да Лукашэнкі, каб паглядзець, як там што, якія магчымасці, якія перспектывы стасункаў, сумесныя праекты. Так што тут галоўным чынам эканамічна-тэхналагічны чыннік. А што тычыцца вось гэтага палітычнага моманту, ну магчыма, там у расійскім выпадку было і нейкае пасланне ад Сі Цзіньпіна Пуціну і наконт сітуацыі ў Курскай вобласці, і наконт войны, наконт іншых момантаў. Гэта можна сябе, канешне, уявіць. Но думаю, што ўсё роўна палітычны чыннік ён не галоўны. Тут пытанні эканомікі. Добра, але, скажем так, магчымасць свабодна і спакойна, каб еўрапейскія кітайскія тавары дастаўляліся ў Еўропу праз Беларусь і праз беларуска-польскую мяжу, ну яно, я так тады трапляе вот у гэты кірунак эканамічны, ці не трапляе, будзе яно закранацца, не будзе? Трапляе, я думаю, што нават і гэтае вызваленне палітвязняў, групы палітвязняў, яно таксама ў пэўным сэнсе можа быць звязана з гэтым кітайскім візітам, бо у Лукашэнкі ўжо ўсё вядома, і для яго галоўнае гэта паказваць актыўнасць. Вось ён вырашае пытанні. Тое, што Кітай не задаволены нестабільнасцю на заходніх межах Беларусі, гэта відавочна. Кітай зацікаўлены, каб там было ўсё спакойна, каб гандаль працягваўся. У гэтым сэнсе вельмі смешна выглядалі пасажы Лукашэнкі у інтэрв'ю расійскаму прапагандысту Евгену Попову, дзе ён даказваў, што гэтая мяжа, яна ўвогуле не мае сэнсу, бо яна не адыгрывае ніякай эканамічнай ролі, бо ў Беларусі няма эканамічных стасункаў з Захадам. Ну, гэта ўсё, канешне, недарэчна. Нават гэта можна не абмяркоўваць, але тое, што гэта мяжа важная мяжа для Кітайскай Народнай Рэспублікі, гэта відавочна. Я думаю, што Лукашенко ў размовах з кітайскім прэм'ерам гэта таксама падкрэсліць. Вось глядзіце, я імкнуся сітуацыю палепшыць. Вось яны там на захадзе патрабуюць ад мяне вызвалення гэтых палітвязняў, і вось глядзіце, я раблю крокі. І гэта, дарэчы, для дыктатуры кітайскай, ну таксама зразумела. Яны Лукашенко, мне падаецца, у гэтым сэнсе разумеюць, што ён вось вызваляе невялікімі групамі, што ён не жадае ісці на нейкія радыкальныя крокі, нават каб палепшыць адносіны. Бо гэта логіка дыктатуры. У тым жа Кітаі таксама хапае палітвязняў. Але галоўнае, што іх цікавіць, гэта відавочна вынік. Там які аргументы Лукашенко не прыводзіў, што ён зрабіў гэта і гэта, але не атрымалася, ну гэта кітайцаў не цікавіць. Іх цікавяць вынікі. Вось праблемы на мяжы Лукашенко, калі ласка, зрабі так, каб гэтых праблемаў не было. Ну і тое, што апошнім часам сітуацыя на мяжы стала менш
спакойна ці больш спакойная, чым раней, і нават пэўныя пазітыўныя тэндэнцыі азначае польскі бок. Яны паказваюць, што Лукашенко сапраўды паводзіць сябе вельмі асцярожна і на дадзены момант у абвастрэнні не зацікаўлены. Але за ім застаецца Москва. Ці будуць яшчэ там нейкія абвастрэнні, ці іх не будзе, гэта залежыць не толькі ад Лукашэнкі, гэта залежыць в першую чаргу ад Москвы. Ну, вот за ім Москва. Мы з вами раней таксама абмяркоўвалі гэтае пытанне ў звязку там с візітамі там і сустрэчамі с Сі Цзяньпінем, што Лукашенко хоча памяняць аднаго ўладара на іншага, замест маскоўскага пекінска, пад крыло Пекіна пераскочыць. Як вы лічыце, ці атрымалася, ці вось гэты візіт кітайскага прэм'ера сведчанне таго, што как бы вот узялі под крыло китайское дразды с Лукашенком и Беларусі, ці як, вот ці он выскочыў з-пад уплыва России у китайскі уплыў, ці не? Ну, пакуль казаць, конечно, рано, но тое, што гэта сігнал для Лукашэнкі пазітыўны, безумоўна. Тое, што гэты візіт адбываецца, нават калі ён будзе зусім непрацяглы, і то гэта для Лукашэнкі ўсё роўна пазітыў. Гэта прызнанне. І ў Кітаі яны разумеюць, што вось Лукашэнку такія крокі з боку Кітая, вось такое прызнанне патрэбна. Ну, Кітаю гэта асабліва нічога не каштуе, каб там прыехаць к гэтаму Лукашэнку і паказаць, ну вось, да, для цябе, Лукашенко, Кітай такі важны, ты гэта падкрэсліваеш, мы цябе таксама паважаем. Так што гэта частка кітайскай дыпламатыі. Яны такія ж візіты робяць і ў іншыя краіны, з якімі ў іх партнёрства. Тыя ж афрыканскія краіны, у рэсурсах якіх яны зацікаўлены. Туды таксама накіроўваюцца рознага кшталту кітайскія кіраўнікі і паводзяць сябе вельмі ветліва. Там такія ж прыгожыя інсцэніроўкі робяцца, размовы і іншае. Так што я б тут не перабольшваў. Тут трэба глядзець, што будзе канкрэтна. Лукашенко патрабуе тэхналогій, Лукашенко патрабуе інвестыцый. Ну, не тое, што патрабуе, гэта не патрабуе, ён хоча іх атрымаць. Вось калі атрымае, ну, тады можна будзе сказаць, так, сапраўды Кітай у ім зацікаўлены. А калі гэта ўсё ж такі застанецца толькі такім візітам ветлівасці, ну, значыцца, не большая, чым візіт ветлівасці. Так што тут трэба глядзець па вынікам. А так, сябе кітайскі бок, яны паводзяць сябе вельмі паважліва, стрымана. Но мне тым, што я ўжо зараз сёння пабачыў з гэтых урыўкаў лукашэнкаўскіх, з яго спіча, памылку тыя людзі, якія гэты спіч яму напісалі, відавочна, ўжо адну дапусцілі. Гэта гісторыя з ядзернай зброяй. Так, ён там падкрэсліваў актыўна ў гэтай прамове, наколькі Кітай важная краіна для Беларусі, падкрэсліваў, што Беларусь можа прапанаваць Кітаю, і каб яшчэ раз падвысіць статус Беларусі, ён таксама падкрэсліваў, што ў Кітая, што ў Беларусі, што Беларусь гэта ядзерная краіна. І гэта зусім не, ну, тое, што ядзерная краіна, гэта толькі можна пасмяяцца, канешне, но гэта зусім не тое, што трэба падкрэсліваць у размовах з Кітаем, бо яны гэтую ядзерную, калі паглядзець на гісторыю ядзернага праекту кітайскага, як ён ствараўся, як яны над ім працуюць, як яны ставяцца да ядзернай зброі. Вось любыя вось такія рэчы, звязаныя з ядзернай зброяй, калі там падкрэсліваецца, што яна існуе, ім гэта не падабаецца. А яшчэ калі гэта падкрэслівае чалавек, які толькі лічыць, што ён валодае нейкай ядзернай зброі, ну, гэта ўвогуле выглядае недарэчна. Ну, яны на гэта ўсё паслухалі, напэўна, пра сябе усміхнуліся, калі такое пачулі, але такіх нейкіх рэакцыяў з кітайскага боку не было. Вы узгадалі інтэрв'ю Лукашэнкі расійскаму прапагандысту. Я прыгадаў, як мы з вами раней некалькі разоў абмяркоўвалі антысемітызм Лукашэнкі і яго заявы такія антысеміцкія. У гэтым інтэрв'ю як мінімум ужо два
дзе две дзяржавы пакрыўдзіліся і не просто пакрыўдзіліся, а адрэагавалі на ганебныя заявы Лукашэнкі, Арменія і Казахстан. Але не толькі на бок іх ён там выказваўся, то есть вот ён не толькі антысеміт, ён яшчэ там і, скажем, армянафоб там нейкі, казахафоб там, про палякаў я ўвогуле маўчу, що у чалавека ў галаве, вот ці это нормально нейкі так прадуманыя пасажы з нейкай палітычнай мэтай сказаныя, а не просто так. Ну, давайте пачнем по парадку, пачнем з Казахстану. Я думаю, што ў выпадку Казахстана там ёсць і пэўная зайздрасць. Зайздрасць у тым, што вось Лукашенко сапраўды ўспрымаецца як васал Масквы, паводзіць яго магчымасці для самастойнай палітыкі вельмі абмежаваны, і шмат у чым ён павінен рабіць тое, што чакае і жадае, каб ад яго, што чакае ад яго Масква. Казахстан у гэтым сэнсе паводзіць сябе куды больш вольна, бо Казахстан куды большая ступеня самастойнасці, у Казахстана ёсць падтрымка Китая, і Казахстан можа сябе дазволіць нейтралітэт у сённяшняй вайне Расіі супраць Украіны, і наадварот Казахстан за гэты час Такаева здолеў сур'ёзна палепшыць свае стасункі з захадам. І калі вось Лукашенко глядзіць на гэты прыклад Казахстану, што атрымліваецца ў Казахстану, там напэўна ёсць пэўная зайздрасць, што вось ён не на месцы Такаева, што ён усё ж такі вось абмежаваны у сваіх магчымасцях, у Такаева зусім іншая гісторыя. І ён адначасова ведае, што у Расіі Такаева раз-пораз крытыкуюць. Дарэчы, менавіта ў гэтай праграме 60 мінут. Ён же Лукашенко падкрэсліваў, што ён гэтую праграму глядзіць, ведае, што там адбываецца. У Лукашенко ёсць такі тыповы момант, калі ён размаўляе з журналістамі, асабліва журналістамі, якія лаяльна да яго ставяцца, з расійскімі журналістамі, ён спрабуе патрапіць у хвалю. Вось прыехаў гэты прапагандыст Попов. І вось сказаць тое прыкладна, што кажуць на тыя ж расійскія так званыя эксперты на перадачах Попова. Так што ён і выказваўся менавіта ў такім накірунку у дачыненні да Казахстана, яшчэ больш у дачыненні да Арменіі. За Арменіі там усё больш складана. З аднаго боку, у яго вельмі складаныя, нават дрэнныя, відавочна дрэнныя стасункі з армянскім кіраўніцтвам, прычым не толькі з гэтым былі дрэнныя былі і раней. У армяна-азербайджанскім канфлікце ён заўсёды стаяў на баку Азербайджана і асабліва гэта не хаваў. І армянскі бок дазваляе сябе жорсткія выказванні ў дачыненні да Лукашэнкі. Гэта такая, я б сказаў бы, кампенсатарская функцыя. Яны ставяцца да Лукашэнкі так, як бы яны хацелі ставіцца да Пуціна. Але паколькі Пуцін гэта ўсё ж такі Пуцін, яго так асабліва і не абразіш і не накіруеш у адпаведным накірунку, дык яны гэта выплёсківаюць на Лукашэнку. То бок яму дастаецца. І вось на гэтым фоне напэўна, пэўная армянафобія у яго сфармавалася. А што тычыцца яшчэ гэтых выказванняў пра тое, што армяне, ён так не казаў, што армяне здрадзілі, што армяне нікому не патрэбны, так гэта ізноў жа з гэтых перадач расійскіх. Гэта ж той самы дыскурс, што вось армяне нібыта здрадзілі, армяне ідуць на захад, а каму яны там на захадзе патрэбныя? Да нікому не патрэбныя, увогуле нікому не патрэбныя, акрамя нас. Так што гэты ўсё наратывы ў Расіі прысутнічаюць, і ён вось за іх і захапіўся. Я не думаю, што ён там асабліва і разважаў на гэты конт, но тут трэба яшчэ вось што падкрэсліць. Апошнія заявы Лукашэнкі, асабліва калі ён там рэлігійныя пытанні ўздымае, нацыянальнае пытанне ўздымае, вось такія пытанні, дзе трэба быць падкрэслена асцярожным, каб не абразіць, каб не сапсаваць стасункі з іншымі краінамі. Так што, звычайна, нават тыя палітыкі, у якіх адпаведныя рэсентыменты прысутнічаюць, там антысемітызм, ісламафобія, іншыя, яны паводзяць сябе ў публічнай прасторы досыць стрымана. А Лукашенко ўжо не ў стане, напэўна, сябе паводзіць стрымана. Ён уваходзіць у раж у пэўны момант, ён адчувае сябе добра, яму падабалася гэта інтэрв'ю, оно было прыемнае, панегірычная, нават не апалагетычная, бо суразмоўца тут толькі падкрэсліў, які Лукашенко важны спікер. І вось пайшло
тое что пайшло так что Лукашенко тут асабліва не стрымліваўся тут же вось что трэба яшчэ как які момант падкрэсліць напэўна калі гэтае інтэрв'ю яго ж показалі не ў прамым эфіры праз пэўны час калі б Лукашенко для сябе вырашыў что гэтыя каментары тое что ён зрабіў у дачыненні Казахстана альбо Армении альбо палякаў что гэта непрымальна что гэтага не павінна было не павінна пайсці ў эфир ну напэўна могла б магчымасць гэта выразаць а ён яго прэс-служба яны не палічылі патрэбным гэта зрабіць бо лічыць напэўна что расійскай аўдыторыі гэта спадабаецца а что тычыцца Казахстана Армении іншым ну праглоціць нічога такого напэўна такая тут логіка Ну да і я так разумею что нападаў менавіта ну калі браць вось гэтыя краіны скажем не захад а гэтыя краіны что у каго дрэнныя адносіны з Россией на таго і нападаў Так, ну тут для Лукашэнкі гэтыя краіны яму яшчэ патрэбны для того, каб паказаць, які ён саюзнік, што ён вось такі адзіны. Што вось каб расійская аўдыторыя зразумела, што другога такога у Расіі няма. Ну і сапраўды ў Расіі такога другога няма, бо Кім, там Артэга ў Нікарагуа, той жа Мадура ў Венесуэле, яны далёка. А вось Лукашенко, вось такі саюзнік пад бокам, які яшчэ тут б'е сябе у грудь і кажа, што паміж беларусамі і рускімі няма ніякай розніцы, такога сапраўды няма. Гэта тая рыторыка, на якую ён разлічвае павялічыць сваю папулярнасць у Расіі. Ён ведае, што расійскай аўдыторыі прапагандыста Попова, а магчыма і тым людзям у Крамлі, якія гэта глядзяць, такія рэчы падабаюцца. Ну і надзея, канешне, Лукашэнкі таксама прысутнічае вось гэтую рыторыку калісьці матэрыялізаваць, атрымаць нешта такое прывабнае, добрае, каштоўнае за такія паводзіны. Спадар Александр, вы мне перад самым пачаткам эфира скинули спасылочку на матэрыял, я не паспеў яго пачытаць. Только вы далі такое: вось яшчэ один укид. Там ці пра Лукашенко, ці пра што это Роберт Лансінг інстытут. Что там было? На што вы звярнулі увагу? Давайте так. І мне раскажаце заодно. Ну там сапраўды досыць цікавая гісторыя з гэтым інстытутам. У яго ўжо ёсць такая пэўная традыцыя, напэўна, яна працягваецца 2-3 гады ўжо розных укідаў на беларускую тэматыку. Усё, што яны пішуць, уся гэтая аналітыка, цяжка нават зразумець, хто гэта піша, хто гэта публікуе, гэта ўсё ідзе ананімна, уж такой сур'ёзнай рэпутацыі ў гэтага інстытута няма, асабліва ва ўсходніх еўрапейскіх дысцыплінах. Но там ідуць розныя ўкіды ў адносінах да беларускай улады, якія звычайна не збываюцца. Ну, вось зараз адбыўся такі ўкід, яго, мне падаецца, у беларускім кантэксце пакуль нават і не заўважылі. Гэта ўкід пра тое, што Лукашенко жадае сысці, што Лукашенко рыхтуе свой сыход. Ну, гэтым разам там няма нейкіх фігураў, якія магчыма замясцяць Лукашенку. У мінулых публікацыях там называліся імёны і Вальфовіча, і Зася, як магчымых наступных кіраўнікоў Беларусі. Зараз тут нейкіх імёнаў няма, гаворка ідзе пра тое, што Лукашенко будзе сыходзіць, рыхтуе свой сыход, вось, імкнецца палепшыць стасункі з захадам. У бліжэйшы час будзе і надалей працягвацца гэтая тэндэнцыя. У пэўным сэнсе можна, канешне, гэта звязаць і з вызваленнем палітвязняў, што вось гэта будзе адбывацца з аднаго боку, а з другога боку у расійскім кіраўніцтве ёсць людзі, якім сыход Лукашэнкі асабліва не падабаецца, якія супраць. Ну той же Мікалай Патрушаў, там узгаданы ў гэтым артыкуле, выглядае гэта вельмі сумнеўна, улічваючы, што Мікалай Патрушаў падаецца так, свой уплыў паступова страціў. Ну, той сцэнарый, які там апісаны, ён выглядае, як мне падаецца, абсалютна недарэчна. Нічога на дадзены момант не гаворыць пра тое, што Лукашенко кудысьці збіраецца. Пакуль гэта не так, як мне падаецца. Давайте звернемся яшчэ да сітуацыі ва ўкраіне, дакладней да курскай аперацыі, якую праводзіць Украіна, і тут можа быць некалькі звязаных пытанняў. Першае, як гэта ацэньваецца, як каментуецца палітыкамі на захадзе, і другое, что там з Шольцам у чарговы раз адбываецца? То дам зброю, то не дам зброю, то будзем дапамагаць, то яшчэ там нешта, нейкія ваганні. Што там такое з ім?
Ну, давайте пачнем з Курска. Курск сапраўды для заходняй аўдыторыі, з заходніх палітыкаў гэта выклік. Паколькі па-ранейшаму прысутнічае гэтае ўяўленне вельмі моцнае, што калісьці могуць перакрочыць чырвоныя рысы, і вось за пэўнай чырвонай рысай будзе нешта жахлівае. Ну, вось зараз мы такое назіраем. Баявыя дзеянні ідуць на афіцыйна прызнанай тэрыторыі расійскай федэрацыі. У Расіі шмат разоў падкрэслівала, што калі нешта будзе пагражаць існаванню расійскай федэрацыі, можа нават быць прыменена ядзерная зброя. Ну, зараз мы, в прынцыпе, мы маем такую сітуацыю. Баявыя дзеянні ідуць на тэрыторыі Расіі. Расія страціла кантроль над часткай сваёй уласнай сусветна прызнанай тэрыторыі. Украіна сыходзіць адтуль не збіраецца. Нават у Курскай вобласці ўсё досыць паспяхова пакуль развіваецца для Украіны. Вось. І што з боку Расіі, ну нічога такога не адбываецца. І гэта для заходняй аўдыторыі незразумела. Рэакцыя Расіі, чаму няма гэтай рэакцыі, якую тут усе чакалі, што будзе нешта жахлівае, гэта заходняй аўдыторыі, заходняй прэсе, як мне падаецца, заходнім палітыкам шмат у чым незразумела. З аднаго боку шок, што вось Украіна пайшла на такі крок увогуле, на такую рызыку і на такі выклік. Гэта рэакцыя, якая прысутнічала. Другая рэакцыя, тое, што ёсць такія поспехі, якія былі абсалютна нечаканыя. Ну і трэцяя рэакцыя ў тое ж пытанне, якое застаецца, а што будзе? Што ў выніку будзе? Гэты страх, што будзе новая эскалацыя, будзе сусветная вайна, што праз гэты крок мы прыйдзем да зусім жахлівай сітуацыі, гэта на захадзе прысутнічае. Бо пры ўсёй падтрымке ўкраіне, пры ўсёй салідарнасці з Украінай, галоўнае гэта, канешне ж, для заходніх краін уласныя інтарэсы. Трэцяй сусветнай вайны ніхто не жадае. Таму і рэакцыя была на гэты украінскі крок, ну вось такая супярэчлівая, назовем гэта так. З аднаго боку і захапленне, што украінцаў гэта адбылося, ад украінцаў ніхто гэтага, уласна кажучы, не чакаў, што будзе так. Ну, амаль ніхто, напэўна, не чакаў, што можа быць такі поспех. І з другога боку, ну такая відавочная слабасць Расіі. Адбываецца тое, што і аналітыкі на захадзе, і заходнія палітыкі не чакалі, і тое, што яны сябе не маглі ўявіць, і тое, што яны не разумеюць. А што гэта насамрэч? Ці насамрэч Расія такая слабая, што Пуцін не ў стане нават адрэагаваць на захоп уласнай тэрыторыі? Гэта ўсё пытанні, якія застаюцца. Так што гэтая курская аперацыя, за ёй сочаць вельмі уважліва. Калі ўзяць ваенных экспертаў, першапачаткова рэакцыя была такая самазабойства, што украінцы пайшлі на самазабойства, яны перакінулі свае падрыхтаваныя войскі на тэрыторыю Расіі ў той момант, калі сітуацыя на Донбасе вельмі складаная і сістэматычна пагаршаецца для Украіны. А зараз, паколькі украінскія войскі застаюцца на тэрыторыі Курскай вобласці і маюць там поспехі, ідзе ўсё больш і больш тэндэнцыя ў накірунку захаплення ад дзейнасці Украіны. То бок гэта тая крэатыўнасць, якую ад украінцаў ніхто не чакаў. Ну і, канешне, пераасэнсаванне Расіі, яна павінна таксама прыйсці, бо мы вось цягам гэтай вайны ўсё назіраецца адно і тое ж. Вось ідуць баявыя дзеянні. Ёсць пэўныя ўяўленні пра Расію, яе паводзіны, яе ваенную моц. Першапачаткова, што гэта ваенная сверхдзяржава, што яна там вельмі хутка здолее вырашыць свае мэты ва ўкраіне. Потым быў 22 год, і мы пабачылі, што ў Расіі атрымалася і чаго ў Расіі не атрымалася. Першапачаткова гэтае ўяўленне пра тое, што Расія гэта ваенная супердзяржава, у якой ўсё ўтрымаецца, яна сышла. Потым усё ж такі зноў гэтае ўяўленне вярталася, бо яно настолькі укаранілася на захадзе, што тыя падзеі, якія зараз адбываюцца, яны пакуль не ў стане дамагчыся пэўнай сур'ёзнай рэвізіі гэтага ўяўлення. Яно умацавалася, яно вяртаецца раз по раз. Ну вось зараз гэты шок ізноў. Адбываецца тое, што, уласна кажучы, не чакалі. І як на это рэагаваць?
Ну асабліва заходнія палітыкі не ведаюць, таму і рэакцыі вельмі стрыманыя. Што тычыцца Шольца Так, одну хвіліночку, спадар Александр, потому что нешта мы заговорыліся і я не нагадаў нашим гледачам, каб яны не забыліся, калі раптам до гэтага часу это не зрабілі, подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Подписывайтеся, каб чытаць яго аналітыку і яго агляды сусветных СМІ паміж нашими штотыднёвымі эфирамі. А каб не пропустить наши штотыднёвыя эфиры, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек и расширывайте, каб як мага больш колькасць людзей нас паслухали і побачили. Калі ласка. Дякую. Для першага тычыцца Шольца, тут уся гэтая гісторыя з нямецкай падтрымкай гэта галоўным чынам унутраная палітыка. Ну па-першае, тут гаворка ідзе пра тое, што падтрымка яна ж гарантавана і на гэты год, яна гарантавана на наступны год менш, чым у гэты год, і тая дыскусія, якая зараз ідзе, і вось там досыць супярэчлівая інфармацыя па-ранейшаму, яна тычыцца вось надзвычайнай падтрымкі, бо з боку Германії быў шэраг надзвычайных пакетаў дапамогі. І на гэтых надзвычайных пакетах дапамогі настойвае нямецкае міністэрства абароны. Ці будуць яны выдаткоўвацца гэтыя надзвычайныя пакеты дапамогі, гэта пакуль ізноў жа пытанне. Але ўся гэтая дыскусія, яна мае выразны унутрапалітычны характар. Гэта не пытанне, ці трэба падтрымліваць Украіну, ці не трэба падтрымліваць Украіну. Гэта пытанне тых выбараў, якія будуць у Германії адбывацца ўжо ў бліжэйшы час. У бліжэйшы час, у наступным месяцы, чакаюцца зямельныя выбары ў 3 федэральных землях на ўсходзе. І там пазіцыі тых сілаў, якія выступаюць супраць падтрымкі Украіны, а гэта перш за ўсё партыя альтэрнатыва для Германії і саюз Сары Вагенкнехт, у іх вельмі моцныя пазіцыі там. У шольцаўскіх сацыял-дэмакратаў наадварот, там сітуацыя нават у пэўных землях досыць складана. І Шольц разумее, што вось там на ўсходзе, дзе традыцыйна яшчэ гістарычна з часоў ГДР ёсць гэтыя прарасійскія настроі, гэтая сімпатыя да Расіі, вельмі крытычнае стаўленне да падтрымкі Украіны, гэта ўсё прысутнічае. І калі ты будзеш наадварот падкрэсліваць, што і далей ідзе будзе ісці падтрымка, ты галасоў там не атрымаеш. Таму вось і з'явілася гэтая рыторыка, што вось мы будзем паводзіць сябе вельмі асцярожна, што не патрэбна эскалацыі, што з дапамогай там могуць быць абмежаванні. То бок гэта сітуацыя зараз, ну і канешне гэта сітуацыя з прыцэлам на наступны год. У наступным годзе адбудуцца выбары ў Бундестаг. Галоўныя выбары. І сацыял-дэмакраты хутчэй за ўсё пойдуць на гэтыя выбары з гэтай вось міратворчай рыторыкай. Супраць эскалацыі вайны, за мірныя перамовы і іншае. То бок з дапамогай гэтай рыторыкі сацыял-дэмакраты, перш за ўсё сацыял-дэмакраты, мяркуюць атрымаць больш-менш прыстойныя вынікі як на зямельных выбарах у гэтым годзе, так і на выбарах у Бундестаг у наступным годзе. Но ізноў жа, логіка вайны, яна зусім іншая. Ты можаш тут планаваць, ты можаш разважаць, як яна пойдзе, але сітуацыя можа на фронте так хутка змяніцца, і што дапамога так будзе хутка патрэбна, што будуць зменены будуць прыняты адпаведныя рашэнні. Так што я б значэнне гэтай дыскусіі я б не перабольшваў. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Чакае нас чарговы эфір з Валерыем Кавалеўскім. Так што дзякуй вялікі, спадар Александр. Развітваюся да наступнага тыдня. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве.